Усім привіт! З вами Яніна і гэта «Дзікае паляванне». Мы працягваем распавядаць пра злачынствы, здзейсненыя тымі, хто мусіць браніць людзей і закон. Сёння суддзі. Гродна і вобласць. Але спачатку я папрашу вас падпісацца на канал, паставіць пад гэтым відэа падабайку і напісаць у каментарах некалькі слоў. Як мага больш людзей убачылі твары ворагаў беларускага народа. А калі вы хочаце падтрымаць маю каманду, у апісанні я пакінула спасылку для ахвяравання. Загадзя дзякую усім, хто адгукнуўся. Адчыняе спіс Раманоўскі Валер Яцэнтавіч, суддзя Гародзенскага абласнога суду і прафесійны вырадак. Людзі да яго трапляюць не так часта, у асноўным разглядае скаргі на суды ніжэйшых інстанцый, са зразумелым вынікам. Прысудзіў 6 год калоніі Валянціну Панасюку за каментары ў Telegram. Падчас вобшчыку ў яго выбівалі пароль ад тэлефону, але Раманоўскі не звярнуў на такія дробязі ўвагі. Таксама гэты карнік у манты вядомы жорсткім прысудам гародзенскаму журналісту Дзянісу Івашыну. 13 год па абвінавачванню ў здрадзе дзяржаве. Які павадыр такія суддзі? Шкада, што ім трэба нагадваць, што інтарэсы узурпатара і дзяржавы не адно і тое ж. Наступны ў нашым спісе – Рачынскі Мікалай Пятровіч, суддзя Гародзенскага абласнога суду. Удзельнічае ў палітычных справах з 2006 года. І з той пары не мяняе звычак. Ён прысадзіў гародзенцу Рыгору Грыгу 4 гады калоніі за каментары пасля забойства Андрэя Зельцера. Таксама сярод прысудаў географ Руслан Садоўнічы, які дасылаў гнеўныя паведамленні міліцыянтам і следчым. Яму Рачынскі прысадзіў 3,5 гады калоніі ўзмоцненага рэжыму. Я ўпэўнена, што б я не напісаў пра нашых ганарлівых праваахоўнікаў, гэта ўсё мінімальнае з таго, што яны заслугоўваюць, як і іх абаронца Рачынскі. Наступная ў нашым спісе Пятрова Алёна Александровна, суддзя Ленінскага раёну Гародні. Таксама даўно займаецца палітычнымі рэпрэсіямі, і 2020 год не стаў выняткам. Сярод справаў – абразы міліцыянтаў, напрыклад. 2 гады хатняй хіміі Пятрова дала Таціане Кашко за каментар «Адмарожная морда» у бок прапаршчыка Стасюкевіча. Па падобнай справе 2 гады хатняй хіміі Пятроўская дала Юліі Аршун за каментар у бок участковага путніка. Яшчэ адзін вядомы прысуд – працэс над кіроўцам фургонах краіны для жыцця Александрам Араноўскім. Яго абвінавацілі ў масавых беспарадках і прысудзілі 6 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Наступны карнік у мантыі – Леўсік Ганна Барысаўна, суддзя Ленінскага раёна Гародні. Актыўна ўдзельнічае ў палітычных працэсах, напрыклад, гучная справа Александра Цялегі, беларуса з Нарыльску, лекара, які прыехаў да бацькоў у Гародню. На месцы яго затрымалі за каментары ў бок сілавікоў, ажно 32 мярзотніка прахадзілі пацярпелымі па яго справе. У выніку Цялезі прысудзілі 4 гады калоніі і больш за 30 тысяч рублёў выплату афігеўшым супрацоўнікам. Што я магу сказаць? Па-першае, у вольнай Беларусі вось такія пацярпелыя будуць вымушаныя вярнуць усё, што атрымалі ад палітвязняў. А па-другое, усе такія суддзі атрымаюць тое, што заслугоўваюць. Спадарня Леўсік будзе сярод іх. Наступны ў спісе – Гурын Руслан Александрович, абласны гародзенскі суд. Сапраўдны стахановец, адных толькі штрафаў прысудзіў на дзясяткі тысяч рублёў. Але і крыміналак хапае. Прысудзіў 4,5 гады калоніі ўзмоцненага рэжыму бухгалтару Александру Францкевічу за абразлівыя каментары ў бок свіней у пагонах. Ажно 26 пацярпелых. Або даў год калоніі 20-гадоваму хлопцу за каментар пра Лукашэнка са зместам «Ідіот тупарылы і гарець яму ваду». Магу толькі прыяднацца да гэтых пажаданняў, што Луке, што гаспадару Гурыну. Руслан Александрович, адкажыце за ўсё. Апошні ў нашым спісе на сёння – Собалеў Ігар Уладзімірович, Гародзенскі абласны суд. Асноўны род дзейнасці – адмаўляць у задавальненні скаргаў на ніжстаячыя суды. Гучная справа адна – 8 год хлопцу з Пінска. Яўгену Забаровскому, які лічыў, што з беззаконнай уладай можна змагацца толькі актыўнымі метадамі. Пакуль мы рыхтавалі гэты ролік, мы ўспомнілі пра яшчэ аднаго. Бонусам у гэтым выпуске пойдзе вырадак Філатаў Максім Юрывіч, суддзя Лідскага раённага суду. Мы яго ўзгадвалі раней за прысуд у 5 год Вітольду Ашурку, якога забілі ў турме. Але зараз гэтая пачвара дала новую нагоду распавесці пра яго. Ён прысудзіў 25 год герою беларускага супраціву Мікалаю Аўтуховічу. Апроч яго, па гэтай справе ён засудзіў яшчэ 11 чалавек. Сям'ю святара, пенсіянерку, старога мужчыну з інваліднасцю, агулам 197 год турмы. Максім Юрывіч, калі вы выносілі гэты прысуд, вы не героем яго вынеслі, а сабе. Шчыра зачувам моцнага здароўя, каб дажыць да вашага суда. Што магу сказаць? Калі-небудзь кожны калабарант напаткае свайго партызана. А пакуль гісторыя ўзлёту і падзення кіраўніка адной дзяржавы, які навёў парадак цвёрдай рукой, але празмерны гвалт і карупцыя давялі яго да турмы. Размова пойдзе пра Перу. У 1990 годзе на выбарах перамагае Альберта Фухіморы.
ректор Национального сельскохозяйственного университета. Краина находилась в стане тяжкой кризы, страшная гиперинфляция, разгулливого экстремизма, регулярные напады партизан-коммунистов. Экономику до ладу он начал приводить жесткими шоковыми реформами. Массовая приватизация и минимальное мощальництво экономичный блок. Для большего контроля он зладил самопереворот, распустил властный урад и распустил конгресс, который одразу переобрал, только заполнивший его своими прихильниками. А далее началась борьба с партизанами. Я не стану поглубляться в историю конфликта и не скажу, что они были белыми и пушистыми, ни в каком разе. Але и методы борьбы Фухиморы были не лепшими. Створались эскадроны смерти, концлагеры. Были уведены специальные войсковые трибуналы, как знищить инсургентов. Частяком войсковые забивали простых селян и выдавали их за повстанцев. Але такая тактика дала свой плен, и активность подполья снизилась. Але Фухиморы подчас своего керования, апроч крови, оказался замазанным и у коррупции. Его ближайшее оточение зловили на гандле зброей, подкупе депутатам, хабарах от наркогандлю. Все это привело его до отставки и бегства с краины в 2000 году. И он хавался за межой, покуль не был арештован и экстрадован назад, у Перу. Там он отримал шерех присудов за злоуживание улады, коррупцию и створение эскадронов смерти. И был присужден до 25 год тюрьмы в 2009 году. Догэтуль у громадства идут спречки, ти вызволять старого диктатора, ти не. Але тут принциповый момент, что он был осужден за свое злоуживание и докладно отримал свое. А как вы думаете, чи можно будет отпустить Лукашенко, коли он отсидит первые 10 год своего тюремного термина? Пишите в комментариях. А так само пишите на почту и досылайте новых фигурантов. С вами была Янина, и это «Дикое полевание». До новых худких встреч. Живе Беларусь!